Усім прывітанне калі ласка, калі нас нехта глядзіць, але напішыце, ці чуваць добра. Так, усім прывітанне. І так, пачынаем. Мяне зваць Надзея Нортан, і сёння у нас чарговы выпуск новага праекта пад назвай «Беларуская Амерыка», які распавядае пра беларусаў у Злучаных Штатах, пра іх прысутнасць у гістарычным кантэксце, што яны рабілі да нас, скажем так. Вось, ну, увогуле пра гісторыю, звязаную з Беларусю паміж Злучанымі Штатамі. Вось, карацей, самыя такія цікавыя, разнастайныя моманты гэтых гісторый мы вам распавядаем. І зараз у нас ідзе такі цыкл з вядомым беларускім гісторыкам Наталіяй Гардзіенка. Але перад тым, як перайдзем да гэтай часткі, я хачу ўсіх сёння павіншаваць з Днём незалежнасці Рэспублікі Беларусь, бо менавіта сёння, 27 ліпеня у 1990 годзе, Верховны Савет Беларускай Савецкай Сацыялістычнай Рэспублікі прыняў дэкларацыю аб дзяржаўным суверэнітэце Беларусі. Што гэта, скажем так, яшчэ адзін сённяшняя дата, яшчэ адзін прэцэдэнт у Дні незалежнасці. Вось, спадзяюся, што мы нарэшце, калі Беларусь стане свабоднай, ўсё ж такі будзем віншаваць, святкаваць Дзень незалежнасці, калі ўсёй рэспублікі, а не толькі вызвалення аднаго горада, няхай сталіцы. Так што ўсіх вас віншую і жадаю, канешне, сапраўднай незалежнасці, сапраўднай свабоднай Беларусі. Вось, ну, а зараз вяртаемся да нашай госці сённяшняй, вось, гераіні, так сказаць, сённяшняга эфіра. Вось, калі ласка, сустракайце гісторыка Наталія Гардзіенка. Наталія, прывітанне. Добрый день. Да. Наталія Гардзіенка — гэта беларускі гісторык. У першую чаргу яна ўсё ж такі вядома як гісторык дыяспоры, той, хто займаецца дыяспорай па ўсяму свету. Тому, калі ласка, чытайце яе артыкулы, шматлікія кнігі, якія яна напісала. Вось, усё гэта можна, дарэчы, знайсці у бібліятэцы «Камунікат», трошку пазней скіну вам спасылачку, так што вы маглі азнаёміцца. Вось. І сённяшняя сустрэча будзе пабудавана такім чынам. Наталія падрыхтавала для нас прэзентацыю, вось, у якой вы такі даведаецеся, што ж там такое звучае гэтых самых разнастайных людзей. Вось, потым, калі ласка, калі у вас будуць пытанні, далей я з задаваленнем на іх адкажам, і я распавяду пра тое, што адбываецца у дыяспоры, лета, восень, які планы. Вось. Ну, а зараз пераходзім да абвешчанай тэмы, цікавай, вось, што яднае такіх розных людзей, як уладальніцу бардэля на Манхэттане, прафсаюзнага боса і матэматыка. Вось, Наталія, калі ласка, адкрый нам гэтую таямніцу. Так, зараз я паспрабую. Добрый дзень усім. Я спрабую падзяліцца экранам, каб усе змаглі бачыць тую прэзентацыю, якую я падрыхтавала. Так, Надзея, ці бачная прэзентацыя? Надзея? Я кажу, што прэзентацыю пакуль не бачна. Спадарства, напішыце, калі ласка,
у коментах, ці вам важна сама презентація, бо я бачу тільки файли, а ми заодно просто у нас сьогодні ми ще на гэтай платформе не выходзілі з прэзентацыямі, вось, спрабуем. У тебя на экране презентация, да? У меня на экране презентации написано, что я у программе. Так, хто нас глядіць, ці ви бачите презентацію, бо тут я бачу, ні, течки на комп'ютері Наталі. Наталя, може посидіти іншим, що ми посиділи. Може бути, закрий, я ще раз відкрий. Бо повинно бути бачно, звісно, раз ми бачимо твій екран. Ну, конечно. Так, да, чекай. Поки Наталя там розбирається, тоді поговоримо ще трішечку. Ось, напишіть, як ваші справи, як проходить літо, і коли вам безпечно, напишіть, скільки вас так у нас в Штатах, країнах, у нас вирішилися, і ще було б цікаво довідатися ваше міркування, ось про наш такий формат, про открытие белорусской Америки, насколько вам цікаво, может быть, вы бы хотели пошли поверить больше, темы, які вас цікавлять, поэтому, будь ласка, давайте напишите нам об этом, мы будем про это говорить. Як на дворі у кого. Нічого, так, стрьомно. Я навіть, здається, відео, що це нічого. Так, ну, даруйте за некоторые наши технічні складності. Не отчиняется файл? Чомусь не йде трансляція презентації на екран. Може, скинь мене просто, я його запишу. Окей, добре, зараз я кину туди. Так, нагадаю, що можна поглядіти попередні випуски, у нас їх було або 5, ось це сьогодні 6. Попередний выпуск мы робили у Крышкуновой информации. Это была гутарка про купальні, як Білоруси, США і Канада святкують купальні. І розкрию наші плани. Наступне, хочу за всього в жніні, ми запросили в гості таку доволі відому, знакомитую білоруську Валентину Трегубович. Ось вона з'являється архівістом фундації Кричевського і архіву музею, який там є. І вона нам якраз таки розповідає, що ж це за така фундація Кричевського, чим вона займається. Займалася якби всі попередні роки, чим займається зараз. Саме цікаве, що бути корисно тим білорусам, які живуть у Злучених Штатах, і не тільки в Злучених Штатах, але там, насамперед, доволі багато різноманітних класних матеріалів. Ти мені дослала на імейл? Так, я на електронну подослала. Нема. Там пишеться, таємниця не хоче розкриватися.
Нема. Мгм. Так, ладно, спробую не слова. Так, книжку. Прийшла. Мгм. Так, тут лекция, тоже лекция 5, просто доучился два файла, ясно. Мгм. Мгм. Такс. Ну, окей, так, зараз ми спробуємо. Так, share screen, share. Так, что у нас тут на экране? Ничего. Да, что-то у нас такая сегодня загвоздка с Зорочкой. Не хочешь показывать результаты. І з твайго боку таксама. Ну, я тут спробую іншими методами. Потому что почалося. Так. Тут ще може бути з хуткості інтернету. Ну, але нічого відбувається, так що господарство у нас є прогрес. Сподіваюся, хто тримається. О. Та-да-да-дам. Значить, все ж таки у нас все буде. Так, ну, Галета, Калераска. Тільки Так, кажи я мені, тоді коли буду слайди переговорити. слайди, так. Виглядає ён неяк дзіўна, ну, хоць неяк. Перш чым перайсці да аповеду пра канкрэтных асобаў, хацела б сказаць, што у 2019 годзе калісьці мы з маім калегам, суаўтарам Лявонам Юрэвічам рабілі адмысловы праект для «Будзьма беларусамі», прысвечаны якраз знакамітым нараджэнцам Беларусі ў розных краінах. І тое, што я сёння буду прадстаўляць, гэта вынік вось колішніх тых нашых пошукаў, крыху абноўлены і актуалізаваны. Такім чынам, першы чалавек з гэтай троіцы, да якога мы звернемся, гэта ведамы ў Злучаных Штатах Амерыкі прафсаюзны лідар у сярэдзіне 30-х, 60-х годах 20-го стагоддзя. Давід Дубінскі. Пачынаем. Наступны слайд. Адзін з ягоных біёграфаў сказаў, што ён быў усяго 1,60 м ростам у жыцці, затое гігантам у руху амерыканскіх прафсаюзаў. Вітаўт Кіпель распавядаў, што сустракаў гэтага чалавека некалькі разоў у нью-йоркскай публічнай бібліятэцы, і хоць нарадзіўся той за царскім часам і валодаў з мінулага жыцця толькі расейскай, польскай ды габрэйскай мовамі, разам з тым ён выдатна ведаў, быў сведамы, што Беларусь і Расія гэта не тое самае. Наступны слайд. Нарадзіўся ён 2 лютага 1892 года у сям'і Базалеля і Шаіны Дабнеўскіх у Берасці, тады Брэст-Літоўск. Давід быў наймалодшым у сям'і, дзе раслі 5 хлапцоў і 3 дзяўчынкі. Наступны слайд. У 1895 годзе сям'я Дубнеўскіх пераехала ў Лодзь, тагачасны прамысловы
буйны цэнтр у Польшы, што таксама была ў расійскай імперыі. Тут памерла маці, калі хлопцу было 8 гадоў, і крыху набраўшы гадоў, Давід наведваў спачатку габрэйскую, а потым і свецкую сярэднюю школу. Але цалкам аддацца навучанню не выпадала. Адначасова ён падпрацоўваў у сямейнай пякарні. Бацька ягоны трымаў пякарню. І на свае 14-тыя ўгодкі на патрабаванне бацькі наогул пакінуў школу. Тады ж далучыўся да прафсаюзу пекараў, які быў у афіліяцыі з габрэйскай палітычнай партыяй «Бунт». Ужо праз год, дзякуючы веданню моваў, Давід быў абраны сакратаром гэтага прафсаюзу. Першы год прафсаюзнага жыцця атрымаўся запамінальным. Як сакратар Давід арганізоўваў чарговы страйк, які меў на мэце патрабаваць падвышку заробку. І страйкоўцы сапраўды дамагліся гэтага падвышку, але аднае ночы паліцыя арыштавала ўсіх кіраўнікоў, у тым ліку і самого Давіда. Суду пашанцавала пазбегнуць з дапамогай бацькавых грошай, але пры ўмове, што Давід болей у Лодзі не з'явіцца. Яму трэба было з'ехаць. Наступны слайд. Давід скіраваўся спачатку ў свой родны горад у Берасці, адтуль пераехаў у Кобрын, але такое ціхамірнае жыццё ўжо было не па ім. Ён вырабіў сабе фальшывыя дакументы, відаць, менавіта ў гэты час ён стаў з дубнеўскага дубінскім і вярнуўся ў Лодзь, дзе зноў далучыўся да прафсаюзнай дзейнасці. 8 студзеня 1908 году, незадоўга да свайго 16-годдзя, Давід быў зноў арыштаваны на адным з прафсаюзных паседжанняў, і гэтым разам бацька адмовіўся яму дапамагаць, а таму той апынуўся за кратамі, прасядзеў 18 месяцаў, а потым, паводле судовага выроку, мусіў быць высланы ў Сібір. Наступны слайд. Доўгая дарога праз Варшаву, маскоўскія Бутыркі, Самару і нарэшце ў Челябінск далі Давіду магчымасць завесці нямала знаёмстваў як з крымінальнікамі, так і з палітычнымі арыштантамі, якія дапамаглі яму збегчы ў дарозе з-пад канвою, перачакаць у надзейных людзей паўгоду ў Челябінску, а пасля вырабіць неабходныя паперы і вярнуцца зноў у Лодзь. Наступны слайд. Знаёмыя бундаўцы вырашылі не выпрабоўваць лёс яшчэ раз, і Давіда разам з ягоным братам нелегальна пераправілі праз мяжу спачатку ў Нямецчыну, потым у Бельгію, а адтуль 24 снежня 1910 года на лайнеры «Лапландыя» выправілі ў Нью-Йорк, дзе іх чакаў яшчэ адзін уж старэйшы брат Давіда. Першыя крокі маладога Дубінскага на амерыканскай зямлі ў 1911 былі такія. Ён адмовіўся вяртацца ў прафесію пекараў, уладкаваўся на працу краўцом і далучыўся да міжнароднага прафсаюзу шаўцоў жаночага адзення. З гэтым прафсаюзам, наступны слайд, і было звязанае ўсё яго жыццё ў Злучаных Штатах Амерыкі. Наступны слайд. Так. Мэтанскіраваны і зацяты, Дубінскі пачаў імкліва рабіць кар'еру. У 1918 годзе ён быў абраны сябрам управы мясцовага аддзялення прафсаюзу. На лета яго віцэ-прэзідэнтам. У 20-м годзе ўжо прэзідэнтам гэтага мясцовага саюзу. Назад крыху. Папярэдні слайд. Такім чынам, ён імкліва рабіў кар'еру ў гэтым самым міжнародным прафсаюзе шаўцоў жаночага адзення. Наступны слайд цяпер. У 1932 годзе Амерыка выбрала сваіх новых прэзідэнтаў. Новага прэзідэнта краіны Франкліна Дэлана Рузвельта і найвялікшага прафсаюзу, які адыграў ключавую ролю
ва ўсім прафсаюзным руху Злучаных Штатаў Амерыкі, Давіда Дубінскага. І можна бачыць на здымку, што і Франклін Делано Рузвельт і Давід Дубінскі былі знаёмыя. Сапраўды. Пазней Дубінскі казаў: «Калі я згадзіўся на прэзідэнцтва, меркаваў, што мая асноўная роля зладзіць урачыстыя паховіны прафсаюзу. Сапраўды, арганізацыя была ў заняпадзе, нават на мяжы банкруцтва. Але дзякуючы нястомнай дзейнасці новага кіраўніка, ужо праз 3 гады, у 1935 яна мела 200 000 сябраў і касу ў $850 000. Наступны слайд. Давід Дубінскі бачыў задачу гэтага прафсаюза не толькі ў вырашэнні пытанняў з жытлом для сябраў яго і сваякоў іх, у даступнасці адукацыі, медыцыны і медыцыны для іх, але ў выхаванні новага інакшага пакалення. Ідэя была зрабіць прафсаюзу своеасаблівы лад жыцця, цэнтр фізкультуры, мастацкай самадзейнасці, інтэлектуальнага развіцця. Наступнае. Але адным прафсаюзам дзейнасць Дубінскага не абмяжоўвалася. Калі ў царскай Расіі ён змагаўся з капіталізмам, у ЗША ягоным асноўным ворагам стаўся камунізм, які асабліва ўмацаваўся менавіта ў прафсаюзным руху тагачасным. Пакінуўшы сацыялістычную партыю Амерыкі, Дубінскі разам з сябрамі заснаваў новую амерыканскую працоўную партыю, American Labour Party. А калі тая ў 1944 годзе падпала таксама пад камуністычны ўплыў, ён выйшаў з яе і спрычыніўся да заснавання яшчэ адной ліберальнай партыі Нью-Йорку, дзе заняў пасаду старшыні. Будучы чарговы раз пераабраны на пасаду старшыні прафсаюзу, Давід Дубінскі казаў, наступны слайд: «Я прымаю гэтую пасаду зноў, бо я эмігрант, і я ганаруся тым, як мы служым Амерыцы. Калі чальцы іншых прафсаюзаў звярталіся да яго па парады, выпытвалі сакрэты поспеху, ён ім адказваў проста: жывіце правільна». У жніўні 1949 года часопіс «Тайм» выйшаў з вось гэтым ягоным партрэтам на вокладцы, што сведчыць пра тое, наколькі ўплывовай асобай ён стаў у Злучаных Штатах Амерыкі. Для Дубінскага не было працы непаважнай для прэзідэнта найбуйнейшага прафсаюзу. Па сканчэнні паседжанняў ён здымаў гальштук і разам з усімі расстаўляў сталы, сачыў, каб святло было выключана і гэтак далей. Але гэта не замінала яму дасылаць 3 мільёны на дапамогу паваенным Ізраілю, Італіі, будаваць у Кітаі дом для сіротаў. Гісторыкі прафсаюзнага руху адзінагалосна лічаць, што адным з найвышэйшых дасягненняў гэтага чалавека была перамога ў вайне за 35-гадзінны працоўны тыдзень для сваіх працаўнікоў. Наступнае. Пры абвяшчэнні 16 сакавіка 1966 года пра свой сыход на пенсію, то бок ён быў кіраўніком, прэзідэнтам гэтага прафсаюза больш за 30 гадоў, Давід Дубінскі сказаў: «У мяне не было жыцця, у мяне было толькі прафсаюзнае жыццё. Вы ведаеце маю натуру, калі я прэзідэнт, я не магу быць ім толькі з раніцы да вечара. Гэта мае быць ад раніцы да наступнай раніцы». Наступны слайд. У студзені 1969 году Давід Дубінскі быў узнагароджаны прэзідэнцкім медалём свабоды. Это найвышэйшая ўзнагарода Злучаных Штатаў Амерыкі для грамадзянскіх асобаў. Наступны слайд. Ён памёр 17 верасня 1982 года, пакінуў кнігу пра сваё жыццё пад назвом «Жыццё ў працы». Але гэта не адзіная кніга, якая распавядае пра Давіда Дубінскага. Ягонай біяграфіі былі прысвечаны дзесяткі артыкулаў і
некалькі манаграфіяў, некаторыя з іх таксама можна бачыць на слайдзе. І наступны слайд, ягоны партрэт змешчаны ў зале гонару Дэпартаменту працы США. Такім чынам, Давід Дубінскі, народжаны ў Берасці, стаў заслужаным дзеячам у прафсаюзным руху ў Злучаных Штатах Амерыкі. Наступны наш герой меў іншы шлях і іншыя зацікаўленні. Наступны слайд. Стэфан Варшаўскі. Знаўца краю гісторык Леанід Лаўрэш пісаў, што ў 1904 годзе ў Лідзе было 6 лекараў. Вось у сям'і аднаго з іх у тым самым годзе і нарадзіўся сын Стэфан. Было тое 18 красавіка. Ліду напаткаў шараговы лёс беларускага гораду. Яна, як пісала газета «Гоман» у 16 годзе, у часе войнаў паміж маскалямі і Рэччу Паспалітай не раз цяжка цярпела. Цярпела Ліда ад іх і ў пазнейшыя гады, у 20 стагоддзі. Але што цікава, толькі ў 1915 годзе, калі ў горад увайшлі нямецкія войскі, сям'я Стэфана Варшаўскага, у якой пераважна гаварылі якраз на нямецкай мове, бо маці была немкаю, вырашыла эміграваць. Яны пераехалі ў прускі Кёнігсберг, наступны слайд, дзе жылі матчыны сваякі. У Кёнігсбергу малы Стэфан з прозвішчам Варшаўскі вучыўся ў гімназіі, якую скончыў у 1924 годзе, і тут жа паступіў ва ўніверсітэт. Аднак пасля 2 гадоў навучання студэнт перавёўся, наступны слайд, у Гётынген, тагачасную матэматычную Мекку, дзе меркаваў рабіць свой дактарат. Тут выкладаў сам Давід Гілберт, прызнаны ў той час лідар матэматыкаў, а кіраваць доктарскай працай Варшаўскага прызначылі прыват-дацэнта Александра Астроўскага, ураджэнца Кіева. Яны нагэтулькі пасябравалі, што калі Астроўскаму прапанавалі прафесарства ў Базельскім універсітэце, ягоны дактарант Варшаўскі паехаў разам з ім. Там, у Базелі, Стэфан Варшаўскі скончыў сваю працу, якая атрымала ўзнагароду. І у 1930 годзе зноў вярнуўся ў Гётынген на пазіцыю выкладчыка ва ўніверсітэце. То бок ва ўзросце 26 гадоў ён стаў выкладаць у Гётынгенскім універсітэце. Але у студзені 1933 году у Нямецчыне да ўлады прыйшоў Гітлер і пачаліся чысткі. Яны былі скіраваны ў першую чаргу супраць габрэяў. Так, 1 красавіка быў дзень байкоту, калі байкатаваліся габрэйскія крамы, выкладчыкам, прафесарам габрэям было забаронена ўваходзіць ва ўніверсітэты і каледжы, а потым быў прыняты закон аб звальненні ўсіх выкладчыкаў габрэяў з вышэйшых навучальных устаноў. Гэта не зусім тычылася самога Варшаўскага, паколькі маці ягоная была немкай, бацька, верагодна, расейцам, але гэтая палітыка распаўсюджвалася, ў прынцыпе, на ўсіх неарыйцаў. Наступны слайд. Стэфан Варшаўскі зразумеў, што ў Нямецчыне яму не зрабіць кар'еру, і невядома, ці наогул зможа ён там выжыць. Таму стаў шукаць працу ў замежжы. З дапамогай калегі на год ён уладкаваўся на працу ў Галандыі ва Ўтрэхтскім універсітэце. Наступны слайд. А пазней атрымаў прапанову прыехаць выкладаць у Калумбійскім універсітэце ў Нью-Йорку. Замацавацца на працы ў Амерыцы ў той час было вельмі нелёгка. З Еўропы, ратуючыся ад нацызму, краіну эмігравала
больш высокакваліфікаваных спецыялістаў, у тым ліку матэматыкаў, чым было працоўных месцаў. Стэфан Варшаўскі, нягледзячы на паспяховыя публікацыі ў прэстыжным прафесійным часопісе Transactions of the American Mathematical Society, доўгі час мусіў абмяжоўвацца часовымі працамі, чытаючы лекцыі на замену. Наступны слайд. Толькі ў 1939 годзе ён здолеў атрымаць сталае месца на кафедры Вашынгтонскага універсітэту ў Сент-Луісе ў штаце Місуры. Тут, не пакідаючы навуковай працы, публікуючы свае навуковыя доследы, Варшаўскі чытаў лекцыі. Прычым у адным семестры ён меў па 36 лекцыйных гадзінаў на тыдзень. Тым не менш, ён не скардзіўся, лічыў, што ён не можа наракаць, бо багата ў каго навокал сітуацыя была яшчэ горшай. Наступны слайд. Пасля вайны ў 1944 годзе Стэфан Варшаўскі перабраўся на працу ва ўніверсітэт Мінесоты. Тут ён спаткаў сваю будучую жонку, Ільзу Каузер, і жыццё паступова стала наладжвацца. Кар'ера пайшла ў гору. У 1952 годзе ён быў прызначаны старшынём матэматычнага дэпартаменту Інстытуту тэхналогій універсітэта Мінесоты. А праз 11 гадоў, у 1963, наступны слайд, ён з сям'ёй пераехаў у Сан-Дыега, дзе ў мясцовым універсітэце таксама ўзначаліў матэматычны дэпартамент. На гэтай пасадзе ён працаваў да 67 году, шмат прычыніўся да разбудовы навучальнай установы, але праз стан здароўя мусіў адмовіцца ад кіравання і пакінуў сабе толькі лекцыі. Наступны слайд. Ён сышоў на пенсію ў 1971 годзе, але працягваў чытаць свае курсы і быў ганараваны як прафесар эмерыт. Наступны слайд. У 1978 годзе ў інстытуце, які стаў для яго родным у Каліфарнійскім універсітэце ў Сан-Дыега, была створана пасада асістэнта прафесара імя Стэфана Варшаўскага. Яна прызначалася для маладых дактароў, якія працягвалі навуковыя тэмы самого Варшаўскага ці вызначаліся выбітнымі здольнасцямі. Падчас банкету на свае 85-е угодкі ён сказаў, што хацеў бы даказаць яшчэ адну тэарэму, што матэматыка не толькі для маладых, і фактычна ён здолеў гэта зрабіць. Нават у такім паважным веку ён не пакідаў чытання лекцыяў, падрыхтаваў 19 дактарантаў за сваё жыццё, і амаль трэць сваіх навуковых доследаў напісаў і апублікаваў пасля выхаду на пенсію. Памёр ён 5 траўня 1989 года. Пасля яго засталіся навуковыя працы. Ягоным імем была названая тэарэма Нашыра Варшаўскага. Аўтары вынайшлі яе незалежна адзін ад аднаго. У 1999-2000 годах у Каліфарнійскім універсітэце ў Сан-Дыега была прысуджана стыпендыя імя Стэфана Варшаўскага. А жонка ягоная, Ільза, якая памерла ў 2009 годзе, пакінула універсітэту $1 мільён, зазначыўшы, што частка мае пайсці на развіццё прафесуры ў матэматычным дэпартаменце, а менавіта запрашэнне туды на працу таленавітых матэматыкаў. У некралогу калегі напісалі, што Стэфан Варшаўскі жыў сярод найвялікшых матэматыкаў двух кантынентаў. Ён скіраваў не аднаго дактаранта да навуковай вышыні. Ён зрабіў трывалы ўнёсак у навуковую дзялянку матэматыкі. Вось такі нараджэнец нашай беларускай Ліды стаў вядомым матэматыкам у Злучаных Штатах Амерыкі. Наступны слайд. А цяпер яшчэ адна наша гераіня. Жанчына,
гэтым разам з няпростым, цікавым лёсам. Напэўна, не кожным суплеменнікам варта ганарыцца, але і забывацца на іх ніяк не выпадае. Тым больш, што гэтым разам гаворка пойдзе пра кабету, роля якіх у гісторыі не толькі эміграцыйнай застаецца ў цені мужчынскіх учынкаў. У амерыканскай літаратуры ды сеціве краінаю паходжання нашай гераіні называецца «Калі Расія, калі Польшча», хоць у сваёй кнізе «Хата, не дом» аўтарка піша даволі недвухсэнсоўна ў адпаведнасці з тагачаснай тэрміналогіяй пра месца, дзе пабачыла свет White Russia. Адбылося гэта 16 красавіка 1900 года ў Янаве, цяперашнім Іванаве, Берасцейскай вобласці. Па янаўскіх стандартах сям'я жыла няблага. Мела вялікі дом, напоўнены паветрам і святлом, немалы сад з кветкамі і садавінаю, хлеў з коньмі і каровамі. Бацька Ізідар Кравец быў чалавекам эмацыйным, з вялікімі ідэямі і ніяк не меншай думкаю пра сябе самога. Месца жонкі ён бачыў выключна на кухні або з дзецьмі, і Сара, маці нашай гераіні, жыла менавіта паміж кухняй і дзіцячым пакоем. Дзяўчына, якую далі імя Перл ад нараджэння, была найстарэйшай у сям'і. Акрамя яе Бог падараваў бацькам яшчэ адну дзяўчынку і 7 хлапчукоў. Наступны слайд. У аўтабіяграфіі гэтай самай «Хата, не дом», выдадзенай у 1953 годзе пад імем Полі Адлер, пра бацьку гаворыцца наступнае. У сваю першую адысею ён скіраваўся, калі дачцы быў толькі год, у Амерыку, якую янаўцы называлі «залатой зямлёй» Golden Medina. І хоць прабыў там всяго некалькі месяцаў, гэтага хапіла, каб вярнуцца назад спецыялістам ва ўсім датычным гэтай краіны. Цягам наступных гадоў ён адведаў таксама Варшаву, Берлін і зноў Злучаныя Штаты Амерыкі і стаўся аўтарытэтам абсалютна ва ўсім. Гэтыя падарожжы не прынеслі ніколі ані золата, ані грошай, затое давалі дастаткова матэрыялу для бясконцых аповедаў травелогаў. І паколькі рэдка хто з местачкоўцаў бываў нават у Пінску, бацька заўсёды меў удзячную аўдыторыю. У сваёй кнізе Поля Адлер пазней пісала: «Я атрымала ў спадчыну шмат рысаў свайго бацькі. Яго няўрымслівасць і запальчывасць, яго прадпрымальны і дапытлівы характар, яго упартае нежаданне быць задаволеным другаснасцю. Мне здаецца, што ў даволі раннім узросце я пачала атаясамляць сябе за сваім бацькам. Калі пад атаясамленнем разумець тое, што я аддавала перавагу такой ролі ў жыцці, якая б не абмяжоўвала мой далягляд межамі Янава і не замыкала мяне ў рамках кулінарыі, вышывання, прыбірання ў хаце, нараджэння дзяцей. Я не жадала быць чалавекам, які заўсёды з усім пагаджаецца, увесь час знаходзіцца ў ценю і вечна адсунуты на другі план, як была яе маці. Я жадала выйсці і пабачыць свет, кантактаваць з людзьмі і выказваць сваю думку». Далей яна згадвала: «Колькі я сябе памятаю, у мяне заўсёды было моцнае жаданне атрымаць адукацыю. Калі мне споўнілася 12, усе мае пляны на будучыню залежалі ад таго, ці атрымаю я стыпендыю на навучанне ў гімназіі ў Пінску. Я ведала, што атрымаць яе непроста, бо на габрэйскіх дзяцей з Янава давалася толькі адна стыпендыя. І звычайна яе давалі толькі хлопчыкам. Але я не губляла надзеі і звярнулася па дапамогу да самага разумнага і адукаванага чалавека ў вёсцы, рабіна. Кожны дзень пасля школы ён вучыў мяне рускай мове, габрэйскай гісторыі і матэматыцы. Пасля года інтэнсіўнага зубрення мая галава была так забіта рознымі ведамі, што добра, што ў мяне не было капелюша, бо ён бы не налез мне на галаву», — жартавала Поля.
Якая спакуса сказаць, што цяжкая праца і упартасці купіліся, і што жыхары нашага мястэчка віталі мяне і плакалі ад радасці, што гэтую стыпендыю мне ўручыў сам Распуцін. Ён жа не паедзе ў Яну толькі для таго, каб абвергнуць эту інфармацыю. Але праўда заключаецца ў тым, што я ніколі так і не даведалася, ці атрымала стыпендыю, паколькі ў той дзень, калі абвяшчаліся вынікі, я ўжо ехала далёка па дарозе, якая вяла зусім не ў Пінск. Наступны слайд. Бацька заўсёды меў мару з сям'ёй перасяліцца ў Амерыку, але пакуль тое вырашыў наперад выслаць сваю старэйшую дачку. Бацькава слова закон, і 12-гадовая дзяўчынка з Янова апынулася адна у Злучаных Штатах. Першым прыпынкам стаў гарадок Холлівок у штаце Масачусетс. Тут у сям'і сяброў знаёмых яе пагадзіліся прыняць і карміць і даглядаць, пакуль з Янова будуць прыходзіць грошы на ўтрыманне. Дзяўчына пайшла ў школу, і справы наладзіліся. Здавалася, мара пра завершанае навучанне была ўжо на даляглядзе. Але пачалася Першая сусветная вайна. Сувязь з бацькамі перарвалася, а з ёй і фінансавая дапамога. Перл мусіла кінуць школу і ўладкавацца на фабрыку, але не магла больш жыць з тымі людзьмі, знаёмымі, пра якіх я напісала, што ў іх у жылах цячэ рыбіна кроў. Наступны слайд. Яна перабралася да сваякоў у Бруклін, дзе знайшла працу на іншай фабрыкі, вярнулася ў школу і магла далей ісці да сваёй мэты. Праўда, каб заашчадзіць грошы на абед, трэба было ад фабрыкі да школы ісці пехам цэлую мілю і столькі ж ад школы дадому. Прыкладна ў гэты час яна памяняла сваё імя, амерыканізавала яго і стала звацца замест Перл Полі Адлер. У 1917 год перавярнуў дагары нагамі не толькі свет на абшарах яе бацькаўшчыны старой, і фактычна новай, бо Амерыка ў гэты час далучылася да Першай сусветнай вайны, абвясціла пра свой удзел. Але ў гэтым годзе абрынуўся свет і самой Полі. Майстар з новай фабрыкі запрасіў яе на спатканне і згвалціў. Дзяўчына зацяжарыла, адзіным выйсцем з сітуацыі было зрабіць аборт, і, як яна згадвала, гэта змяніла мяне, я згубіла сэрца, у мяне больш не засталося надзеі. Наступны слайд. Няўдачы палюбілі Полі. Варта было ёй упершыню ў жыцці на запрашэнне новага знаёмцы будучай зоркі Брадвею Гары Річмана, чые бацькі, дарэчы, таксама паходзілі з царскай Расіі, наведаць начны клуб, пакаштаваць алкаголь, з'явіцца дадому на лёгкім падпітку, і яе сваякі, не ўпадабаўшы ўбачанае, загадалі пакінуць хату тую самую ноч. Такім чынам, яна зноў засталася ні з чым. Падсумоўваючы вынікі сваёй першай амерыканскай пяцігодкі, Поля пісала ў аўтабіяграфіі: «Пакуль што я нічога не дасягнула ў гэтай краіне. Мне не ўдалося атрымаць адукацыю, я, магчыма, нават вярнуўся да хаты. Я страціла сваю цнатлівасць, сваю рэпутацыю і працу. Все, што я атрымала, дык гэта тое, што я стала больш дарослай». Наступны слайд. Змены ў яе жыцці адбыліся ў 1920 годзе. Поля Адлер змяніла некалькі працаў, спаткала новых знаёмых і ад аднаго з іх займела нечаканую прапанову. Ёй будзе аплочвацца кватэра, калі там можна будзе час ад часу сустракацца з каханай жанчынай. Поля згадзілася і сталася гаспадыняю двухпакаёвай кватэры на Рыверсайдзе. Это вам ужо не Бруклін. Калі ж тое каханне скончылася,
Займела іншую прапанову пашукаць новую кабету. За высілкі сама будзе мець $50, а тая жанчына 100. Так пачалася кар'ера, адносна якой у нашай гераіні не было ніякіх ілюзіяў. Всё здарылася выпадкова. Я зусім нечакана стала мадам. Тады я і не думала пра гэта як пра кар'еру, не лічыла сябе мадам. Мне здавалася тады, што я проста дапамагаю людзям, бо сапраўды гэта ж не я прыдумала секс. Ніхто не быў абавязаны прыходзіць у маю кватэру, калі не жадаў гэтага. Я сапраўды рабіла ім ласку. Так я лічыла. Жыццё сталася інакшым. Поля магла нарэшце сабе дазволіць рэчы, пра якія раней адну марыла. У першую чаргу гэта не новыя сукенкі і спадніцы, а магчымасць высыпацца. Хоць для кліентаў, здольных плаціць па немалым тарыфе, яна была да паслугаў 24 гадзіны. Поля наняла на працу 3 жанчынаў і сталася своеасаблівай гарадской легендай тое, як яна аберагала і ахоўвала гэтых сваіх дзяўчат. Сваіх, бо тое былі адзіныя блізкія ёй людзі. Уласнай сям'і яна так ніколі і не займела. У аўтабіяграфіі яна гэта тлумачыла такім чынам. Я не магла сябе паводзіць як іншыя жанчыны, бо мая праца заўсёды была на першым месцы. Немагчыма спадзявацца, што мужчына запросіць на рамантычную сустрэчу жанчыну, якая не можа думаць ні пра што іншае, як пра сваю працу, нават калі зараз выходны дзень і у яе весёлы настрой. Такім чынам я вырашыла, што лепшае, што я магу зрабіць у такіх абставінах, гэта забыць пра сваё прыватнае жыццё, зачыніць яго ў лядоўні і пакуль я працую як мадам, не даставаць яго адтуль. Наступны слайд. Яе бізнес пайшоў даволі шпарка, і ў весну 1921 года ўжо яна мела дастаткова заашчаджаных грошаў, каб паспрабаваць сябе ў чымсьці легальным. Разам з сяброўкай яна адкрыла краму бялізны на Брадвеі, але менш як за год збанкрутавала. І нічога не заставалася, як вярнуцца да ўжо апрабаванага занятку. Толькі гэтым разам Поля пастанавіла стацца найлепшай мадам у Амерыцы. Наступны слайд. Гэтым разам яна запрасіла дэкаратара, і бардэль быў абсталяваны ў стылі Людовікаў 15-16, а сцены атачалі шафы з кнігамі. У штат былі ўзятыя не толькі дзяўчаты, але і кухар, пакаёўка, нават цырюльнік. З часам месца ператварылася ў клуб, дзе жанчыны далёка не абавязкова былі найбольшым магнітам. Сюды прыходзілі выпіць кактэйль, згуляць партыю ў карты, ды проста бавіць час у прыемных беседах. Наведвальнікі розніліся ад гангстэраў да палітыкаў, ад пісьменнікаў, якія дапамагалі Полі пашырыць яе бібліятэку, да зорак Брадвею. Нават тагачасны мэр Нью-Йорку Джиммі Уокер ведаў сюды дарогу. Вечарам у Полі такім быў пароль у мясцовай эліты. Наступны слайд. Тым не менш, уплывовыя знаёмствы, у тым ліку і сярод суддзяў і паліцэйскіх, не рабілі Полі Адлер недатыкальную. Яе 17 разоў арыштоўвалі. Адзін раз яна нават збегла ў Маямі, каб толькі не выступаць у судзе з паказаннямі супраць некаторых сваіх кліентаў-гангстэраў. Праўда, праз паўгады вярнулася ў Нью-Йорк, але ў судзе ўсё адмаўляла да канца і тым самым захавала сабе жыццё. Апошні раз яна была арыштаваная падчас кампаніі новага мэра гораду Фіярэля Гвардыя, і тое быў адзіны выпадак, калі судовы вырак меў не толькі грашовае вымярэнне, але і увязнення. Праўда, яна адсядзела толькі 24 дні з прысуджаных 30. Поля Адлер, наступны слайд, заставалася ў бізнесе да пачатку 40-х гадоў, цягам 20 гадоў. У
1945 найбольш ведомая і паспяховая мадам у гісторыі Нью-Йорку перабралася ў Каліфорнію, дзе ў свае 50 гадоў нарэшце здзейсніла дзіцячую мару. Яна скончыла школу і запісалася ў каледж. Як ужо згадвала, у 1953 годзе яна апублікавала сваю аўтабіяграфію, і гэтая кніга стала бестселлерам, была перакладзена на італьянскую, на нямецкую мовы. А ў 1961 па кнізе было зробленае кіно і напісана аднайменная песня. Але Полі гэтага ўжо не пабачыла і не пачула. Яна памерла ад раку 9 чэрвеня 1962 года. Наступны слайд. Засталася кніга пра неардынарнае, непростае жыццё моцнай таленавітай жанчыны ў складаных варунках змагання за існаванне ў мужчынскім свеце. Назва аўтабіяграфіі «Хата не дом», «House is not a home», сталася крылатым выслоўем, якое і да сёння выкарыстоўваюць пісьменнікі і журналісты. Цытаты з кнігі разышліся па шматлікіх публікацыях і даследаваннях датычных гісторыі эміграцыі і фемінізму. А ў 2021 годзе амерыканская гісторык, даследчыца Дэбі Эпплгейт апублікавала сваю ўласную працу пра жыццё Полі Адлер. І гэтая кніга атрымала пуліцэраўскую прэмію. Такім чынам, жыццё Полі Адлер аказалася цікавым і актуальным і для нашага часу. Вось такая была мадам З'янова, нашая суайчынніца, якая зрабіла кар'еру ў Злучаных Штатах Амерыкі. Дзякую за ўвагу. Ну, дякую, Наталья. Я ж прям вот таким захопленнем всегда вот комментариях не стремалась, уже захотелось, как бы фильм з'явился. На вот сценарий готовы, не треба писать. Книги есть, биография есть. Фильм был, можно поглядеть. На вот еще фильм. Ну, я имела на увазі, что, конечно, было бы круто, как белорусскомовный, например, да, ну, в сенсе, акцентом все ж таки, что это, ну, в Беларуси вот деле популяризации краины. Прашу прабачэння, што з тэхнічных гэтых складанасцяў прэзентацыя аказалася не зусім той, якую я рабіла, але добра, ну, 90, напэўна, 8% было нормально все слайды, там только некоторые были очень не так читалася, як трэба. Сябры, вось такая у нас вельмі классная атрымалася аповед про, ну, насамрэч я просто слухала и кажу, что такое ўражанне, что это некое кино. Ну, не только про Полі Адлер, але ну, як бы про іншых, да, что ну, ось мы як бы маем, ну, фактично, да, непосредное дачыненне, нарадзіліся на одной землі, таксама переехали в Злучаныя Штаты. И, конечно, круто, что, ну, это ж уже колькі гадоў таму ўсё адбывалася. Вось, спадарства, вы пакуль, калі ласка, думаеце наконт пытанняў, не ведаю, меркаванняў, такое, давайте інтэрактурчык такі зладзім. А я такое пытанне маю да Наталі. Ці, вось, можа быць, спадар Вітаўт Кібер, або там Янка Запруднік, або, можа, нехта з іншых, вось, увогуле камунікавалі з гэтай часткай. Ну, то бок, ты згадала, што была перакрыжаванне, там, Кіпеля, я бачу, да, Давіда, але, ну, вот, можа, больш падрабляць. Ну, в сэнсе, конечно, мне, як прадстаўніку беларускай дыяспоры ў Злучаных Штатах, вельмі хочацца, каб гэтыя людзі, ну, адчувалі нейкую беларускасць, альбо мелі нейкае дачыненне да яе, то бок, вот, можа быць, ведаеш, пример, это штось. Ну, пра кантакты з беларускім ці з Полі Адлер беларусаў я не ведаю.
Але вось Вітаўт Кіпель сапраўды расказваў пра тое, і захаваліся ўспаміны Зоры Кіпель таксама, якая працавала таксама ў Нью-Йоркскай публічнай бібліятэцы, пра кантакты з рознымі прадстаўнікамі гэтай дыяспары, эміграцыі пачатку 20-го стагоддзя з беларускіх тэрыторый, якія дасягнулі там пэўных поспехаў у Злучаных Штатах Амерыкі. У Нью-Йоркскую публічную бібліятэку там для сваіх мэтаў і любілі паразмаўляць пра былыя часы, у тым ліку пра тое, што яны паходзілі таксама з беларускіх тэрыторый. Можна скіраваць зацікаўленых да якраз успамінаў гаспадарні Зоры Кіпель. Мы публікавалі іх у запісах Беларускага інстытуту навукі і мастацтва нумар 27, або у кнізе, прысвечанай гаспадарні Зоры, якая выйшла ў 18 годзе. Надя, я зараз нічога не чую. Цікаво, чомусь ти мене відключила. Так, я вивела на екран прикольний шпільний такий коментар. Дякую Амадеї за його. Так що і нагадаю, підписуйтесь на наш канал, тоді значно буде Білорусі по всьому світу, але наша аудиторія – це, звісно, Білорусі, США і Канади на американському континенті. Змогу доведаться больше, вот, поэтому дякую великий. Так, и пошли питанечки некоторые, значит, когда следующий стрим, впервые у вас будет. Значит, я думаю, что выйдем мы уже не доклады не могу сказать, бо пока домовляемся про дату, але коли ласка, підпишіться на YouTube-канал наш, або можна підписатися на наші соціальні сітки Асоціації білорусів у Америці. Я скину ссылку. Ось там і Telegram, і Instagram. Коли ви будете підписані, ви не пропустите. Обов'язково буде. А коли раптом пропустите, то можна буде зайти і поглядіти на YouTube-каналі. Ми, звичайно, у этом проекте робим стримы, ось, поэтому оно в любом випадку заховується. Так, і, значить, це питаннячко ще одно від Амадея. Мы будем узнавать судно в Беларуси, которые жили только в США и Канаде. Ну, думаю, так, бо ти адзначиш, що гэта канал Асоціації Білорусів в Америці і міжнародний проект Білоруська Америка є гуманітарний. Ось, тобто нічого подобного більше не існує. Ось, поэтому так, гэта наша мета знайомить людей менавіта, ну, так ці інакше сказати, так, тобто вони могли лишить себя белорусами, чтобы не лишить себя белорусами, да, ну, больше, як сённяшнія наши герои, это, конечно, представники апрельской супольности, але, тобто, тут ключевое слово, ключ, это тобто, приналежность до території Беларуси, а уж где их я там раскидала. Ну, глядите, усё залежит, конечно, от цікавості і підтримки каналу. Ось, коли, може, не коли, ми поспробуємо, може бути, навіть запросити білорусів там в Австралії, в дальніх регіонах. Максимум нечто таке буде, але поки концентрація в США і Канаді, повірте, матеріалів вельми. Ось, Наталя. Може додати щось.
Ну, я могу сказаць, што сапраўды матэрыялаў пра гісторыю беларускай эміграцыі ў Злучаных Штатах Амерыкі, у Канадзе вельмі шмат, таму гэта будзе дастаткова, я думаю, для гэтага канала. Так, поэтому вельмі удзячны за ваш доступ, пішыце таксама ў каментарах. Я бачыла, вы пісалі раней пра Golden Mayer и Давид, дальше не всего про такого, Наталья, может, поведаешь. Еще также интересует судьба нашего... Да, вот, так что... Я не ведала, например, про этот факт, что он перший принял, да, радиосигнал от Титаника. Ну, то бок... Точнее, Что? Не почула. Давид все равно умел дачыненне да стварэння тэлебачання ў Злучаных Штатах. Вось, так что будем... Вось. Ну, я вельмі удзячна Наталі, что она как раз выбрала таких... Ну, Golden Mayer, там, звычайна называется, там, ну, одним з першых. Про яго, насамрэч, хапае матэрыялаў, але, ну, можем так самі зрабіць матэрыял, тым больш, для мяне як мальчук, вось, там нават былі такі вельмі класны, ну, зараз назавы недаступныя вандроўкі па Мінску, якраз па месцах нараджэння, альбо месцах звязаных з Беларусямі, які рабіў Тимоху, вось, і, конечно, я была в Мінску ў 19 годзе, і чула да гэтай экскурсіі, ну, было круто усведомлять, что вот теми же самыми улицами, там, по центру Минска ходил такой знакомый человек. Вот, так, я больше не бачу питання, поэтому, напевно, покрысе перейду до наступної частки, до другої частки. Наталя, велике дякую за таку класну, цікаву лекцію, вельми класний формат обраний. Я обіцяю, що ми розберемося, що там у нас з цими презентаціями, ну, буває. Вось, але, як я сказала, ти можеш потім переглядати, побачити, що більша частка нормально адміністровується. І, значить, я би хотіла ще більше розповісти про Наталью, ось, вона займається, про проекти, поэтому тут я выключу, пожалуйста, микрофончик, чтобы эхо. Так что давайте, пожалуйста, напишите подяки Натальи за її цікавий оповід. Так, Шагала, так, чекай, не уходи, тут з'явилося питання. Так, скажите, пожалуйста, работа Шагала есть в личных коллекциях американцев? Я точно что про это. На жаль, не могу сказать, не займалася высветленнем лёсу прац Марка Шагала, тому не могу отказать. Добре, так. І дякую тобі ще раз за те, що витрачаєш свій час, знайомиш нас з уродженцями, це от вельми добре слово обрано, уродженцями Білорусі, ось, які приїхали до США і стали знакомитими. Ось. Наталя з нами як застається, просто заходить з екрану. Так, і я хотіла би ось у вас скерувати, калі ўвогуле цікавіць эта тэма і хацелася бы даведацца больш. Вось, значит, тут у спасылках Крыласка, значит, ёсць такой цудоўны праект. Першая онлайн-бібліятэка называецца «Камунікат», вось, дзе ўвогуле багацейшая калекцыя сабрана, самая разнастайная, у тым ліку кнігі артыкул Наталі Ардзіенка. Вось, а таксама Наталья, про што я не згадала вышэй, я хацела згадаць зараз, з'яўляецца рэдактаркай, значит, выдання, якое называецца «Запісы», зараз, так, «Запісы БНИМ», Беларускага інстытута навукі і мастацтва. Вось, і іх можна усе
прачытаць. А таксама, калі вы маеце такую ахвоту, і натхненне, жаданне, можна туды і пісаць. Гэта выданне, якое менавіта прысвечана гісторыі сучаснасці беларускага замежжа. Вось. І можна звяртацца да Наталі якраз такі з вашымі матэрыяламі. Яна падкажа. Вось. Наталя, які лепш твой, можа, пазнач там у каментарах, можа, які контакт найлепшы для цябе, зараз я дам спасылку. Вось. Так, хвилиночку, спасылка для Натальи. Это спасылка на канал, на стрим. Так, значит, яшчэ я хотела бы вам сказать, вось, значит, про записи мы поговорили, прочитать артыкулы поговорили. Да, и калі вас цікавіць увогуле, бо Наталья вядзе яшчэ такі старонку Беларускага інстытута навукі і мастацтва. Гэта, які быў створаны ў Нью-Йорку, і вядзе яна старонку на Фейсбуку, дзе публікуе вельмі цікавыя матэрыялы якраз пра беларусаў, якія жылі ў США і ў Канадзе. Вось, поэтому таксама, калі ласка, подписывайтеся, спасылку я скінула, вось, дзе вы можете сачыць за гэтым. Вось, і даведвацца больш пра тое, што адбывалася, якія людзі жылі, і хто ведае, можа быць, захочаце знайсці нейкія перасечэнні. Так, каментары. Воля нам дзякуй, Воля, што далучылася і глядзіш. Так, і, значит, напэўна, зараз я перайду і літаральна хутенька распавяду, што ж у нас адбываецца гэтым летам, восенню, якія планы у беларускай дыяспоры США і Канады. Ну, адна з самых значных падзей, да якой засталася ўжо крышку больш за месяц, вось, і якая адбываецца насамрэч усяго лиш адзін раз на 2 гады, вось, а менавіта гэта 35-я сустрэча беларусаў Паўночнай Амерыкі. Вось. І гэтым разам яна адбудзецца ў Канадзе, у горадзе Торонто. Вось, дасылаю вам інфармацыю на гэты конт. Вось. Насамрэч, нам ёсць чым ганарыцца ў гэтым сэнсе, бо, як я згадала, сустрэча беларусаў Паўночнай Амерыкі адбываецца раз на 2 гады. А зараз, у 2024 годзе, будзе аж на 35-й сустрэча. То бок, матэматыка вельмі простая. 70 гадоў запар беларусы сустракаюцца. Гэта традыцыя не перапыняецца, не перарываецца ўжо 70 гадоў. Вось. І звычайна яна адбываецца адзін раз у Канадзе і другі раз у США. Ну, то бок, гэта азначае, што ў 2026 годзе гэта будзе у США, хутчэй за ўсё у ваколіцах Нью-Йорка або Нью-Джерсі. Але гэтым разам у Торонто плануецца суперцікавая праграма. Калі ласка, пераходзьце па спасылцы, вы побачыце, прыязджаюць госці з Еўропы, вядомыя журналісты, магчыма, нават хтосьці будзе з творчых асобаў. Ёсць шанец, не ведаю дакладна, але ёсць шанец, што магчыма прыедзе на гэтую сустрэчу і прэзідэнтка Беларускай Народнай Рэспублікі Івонка Сурвіла, якую сёння згадвалі ў каментарах. Вось, так што вельмі запрашаем, усе падрабязнасці па спасылцы. Дата 31 жніўня па 2 верасня. Вось, так што выдатная магчымасць пазнаёміцца з беларусамі як США, так і Канады, бо арганізатарамі сустрэчы гэта з'яўляецца згуртаванне беларусаў Канады і беларуска-амерыканская з'ядзіночная. Гэта дзве найстарэйшыя беларуска-амерыканскія, беларуска-канадыйскія арганізацыі. Вось. Значит, вяртаючыся ў США, літаральна праз 2 тыдні пачынаецца тур спевака Сергея Башлыкевіча па Злучаных Штатах. Ён наведае разнастайныя гарады, пачынае якраз такі з
заходняга ўзбярэжжа, Сіэтл, Сан-Францыска і далей паехаў праз усю Амерыку. Абвесткі, калі ласка, глядзіце у соцсетках суполак беларускіх, сваіх гарадоў або штатаў. Ну і, канешне, подписывайтесь на соцсеткі Асацыяцыі беларусаў у Амерыцы, дзе мы пра гэта ўсё распавядаем і публікуем. Вось. І, ну, я думаю, што ўсім вам вядомы наш ресурс. Гэта, канешне, беларусі ў США разам лягчэй, там таксама. І так, упершыню Сергей Башлікевіч, фронтмен гурта Лейбонік, будзе у ЗША. Так што ёсць цудоўная магчымасць пазнаёміцца з яго творчасцю. Таксама ўжо хутка набліжаецца, скажем, такая знакавая дата для беларусаў, пачынаючы з 2020 года, гэта 9 жніўня, дзень салідарнасці, дзень годнасці, і ў разнастайных гарадах і штатах яна будзе святкавацца. Звычайна гэта будуць хутчэй за ўсё пікнікі, на які можна будзе прыйсці, пазнаёміцца, калі вы недавно пераехалі у Злучаныя Штаты, або сустрэць ужо старых знаёмых, ну, увогуле пабыць сярод сваіх. Там чакаюць вас цікавыя актыўнасці, ведаю, што такі у Нью-Йорку будзе, у Сан-Францыска. Так што, калі вас цікавіць гэтая тэма, калі хочацца далучацца да беларускай кам'юніці і нейкім чынам гуртавацца, быць разам і адчуваць адзін аднога, гэта тое, што мы можам рабіць зараз, гэта вельмі важна, не згубіцца, а ўсё ж такі трымацца разам лягчэй, да? І, канешне, я проста заклікаю вас, калі ласка, наведваць беларускі івент, гэта вельмі важна. У нашы такія непростыя часы, праз які мы праходзім. Таксама наперадзе зараз ідуць абмеркаванні, яшчэ пакуль не было абвестак і гэтак далей, але ведаю, што ёсць пляны, і зноў прыедзе спадар Стыльскі, які з такім поспехам даў некалькі выступаў на пачатку гэтага года, і дзесьці ў восені зноў-такі прыязджае Стыльскі, Юрась да нас, так што мы вельмі чакаем. Гэтым разам будзе тур значна больш, ён будзе у некаторых, у большай часткі гарадоў. Магчыма, таксама ведаю, што рыхтуецца, там пакуль разнастайныя арганізацыйныя моманты, але, магчыма, нават прыедзе новы бэнд, доўгачаканы, ведаю беларусамі ў ЗША, і, здаецца, у гэтым кірунку мы рушымся. Але, ёсць такія планы, і хочу сказаць, што, можа быць, хто з беларусаў жыве там у Бостоне, або дзесьці ў ваколіцах, то гэтым разам у Бостоне будзе праходзіць чарговая такая велізарная канвенцыя навуковая, гэта прысвечана славянскім студыям, вывучэнне рускай гісторыі і усходнеславянскай, еўразійскай і гэтак далей, то бок слетаюцца навукоўцы з усяго свету, менавіта гуманітары. І гэтым разам, дзякуючы дзвюм вельмі актыўным беларускам ЗША і навукоўцам, створаны вельмі цікавыя менавіта беларускія секцыі. Іх будзе шмат, яны будуць самыя разнастайныя, і, звычайна, на іх можна давучыцца, нават проста прыйсці і паслухаць, удзельнічаць такім чынам, і даведацца больш пра беларусістыку, пра беларускія студыі, і пазнаёміцца ўвогуле. І, хутчэй за ўсё, мы будзем рабіць сустрэчу, суполкі і беларусаў, і беларусістаў, навукоўцаў, то бок будзе нешта такое цікавае. Таксама на восень плануецца прыезд пісьменніка Александра Чарнухі, і будзе такі тур па гарадах. Так што, як бачыце, такое даволі насычана нас чакае восень.
Але летом будуць таксама адбывацца разнастайныя падзеі, поэтому, калі ласка, не знікайце з эфіраў. І я спадзяюся, што таксама у нас атрымаецца выйсці у эфір з Беларускай Амерыкай і пачуць ужо пра фундацыю Крычаўскую, адну з старых беларуска-амерыканскіх арганізацый. І гэтым разам у нас будзе наша гераіня. Это Валентина Трагубович. Так што сачыце за абвесткамі. Так, і я думаю, што калі больш няма пытанняў, так, ёсць каментары. Дзякую, Мадэй, за ваш актыўны удзел у чаціку. Атрымалася такая у нас насычаная сёння сустрэча. Наталья, яшчэ раз дзякую велізарны за твой удзел, за вельмі цікавую лекцыю. Так што, калі ласка, пераглядайце, набывайце кнігі, чытайце Наталью Градзіенка, падпісвайцеся на яе соцсеткі, чытайце запісы і ўвогуле даведвайцеся больш пра нашу з вами беларускую гісторыю, пра нашу з вами беларускую Амерыку. Традыцыйна жыве Беларусь, заставайцеся беларусамі там, дзе вы жывеце. Гэта не залежыць, ці у Беларусі, ці па-за яе межамі. Дзякуй вялікі за вашу прысутнасць, за актыўнасць. Застаемся на сувязі. З вами была Надзея Норкан і Наталья Градзіенка. Дякую. До побачення, господарства. До новых сустрэч.